Калі гісторыя вёскі мае карані, што адыходзяць у глыб стагоддзяў, ці магчыма супрацьстаяць жаданню даследаваць, асэнсоўваць, а пасля папулярызоўваць сваю малую радзіму. Для мясцовых жыхароў наяўнасць рэшткаў сцяны замка Вішнявецкіх і каменя кахання ў вёсцы Тэльман сталі важкім аргументам на карысць абароны унікальнага праекта «Вішнявецкая рапсодыя», вынік якой – добраўпарадкаванне паркавай зоны. Когда мы начинали работать, здесь был маленький клочок земли, на котором мы собирались поставить скамейки. Но чем больше мы сюда приходили, тем больше шире раскрывалась площадка. И стало понятно, что нам нужен выход и к берегу, и пошире здесь открыть всю зону. И вот сегодня мы уже можем видеть результат труда всего района, не только Маликовского сельского совета, Тельмана. Здесь принимали участие много людей. Очень популярно стало место. Вот сегодня открытие, но уже наслышанные люди посещают его даже в процессе работы. Надеемся, что это место будет востребовано, и здесь будут звучать разговоры о любви, верности. У Тэльмане аб'ядналі мінулае і сучаснае. Легенду аб каханні Лжэдзьмітрыя і Марыны Мнішак увасобілі ў канкрэтную справу, у абноўлены парк, які можна выкарыстоўваць як месца для правядзення культурных, спартыўных і іншых мерапрыемстваў, у тым ліку і сямейных. Падчас вяселля маладыя, акрамя дотыку да легендарнага каменя кахання, змогуць павесіць замочак на сучасную арку. І легенду падтрымаюць, і гістарычную каштоўнасць гэтага месца не парушаць. В этом году, в год благоустройства, гражданские инициативы, они, наверное, засверкали по-новому, либо приобрели какое-то новое значение. И это очень важно, потому что, во-первых, государство направляет большое финансирование на разные серьезные большие проекты. А мы, граждане, активные люди, неравнодушные, должны заниматься теми вопросами, которые касаются, небольшими, местного значения. И особенно радует душу и сердце, когда это проекты касаются истории, патриотического воспитания. Крайне важно сегодня подставлять плечо государству и все, что мы можем сделать сами, выполнять. Цяпер кожны ў Тэльмане ведае, у справе добраўпарадкавання запаветнай тэрыторыі ёсць і часцінка яго працы. Акрамя таго, мясцовыя жыхары ўпэўнены, пляцоўка старажытнага парка пастаянна будзе паляпшацца, а старонкі летапісу вёскі, што раней мела назвы «Двор гарадзішча» і «Гарадзішча», будуць папаўняцца новымі звесткамі. На данный момент мы обращаемся ко всем, у кого есть старинные фотографии именно парка в Тельмане, старинных зданий в Тельмане. Кроме стены, остатков стены ничего не осталось, а мы хотим создать летопись. Недавно мы бросили клич в интернет, и уже мне прислали одну фотографию. Это, правда, фотография 60-х годов, конца 50-х, начала 60-х. И мы видим старинный дом, в котором когда-то жила прислуга князей. Як будуць развівацца падзеі ў Тэльмане далей, пакажа час. А пакуль мясцовая дзятва з задавальненнем асэнсоўвае падзеі гістарычнай драмы «Барыс Гадуноў» на сцэне пад адкрытым небам. Бо тут дарослыя паклапаціліся аб тым, каб жыццё на малой радзіме было камфортным і цікавым. Алена Трацэнка, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Брагінскага раёна.